Мастацкія творы, часам па-сапраўднаму вялікія, чакаюць нас не толькі ў сталічных выставачных залах. У фондах мясцовых музеяў, у майстэрнях мастакоў, прыватных калекцыях і нават на гарадскіх вуліцах можна пабачыць сапраўдныя каштоўнасці. Гэтыя шэдэўры нібыта ціхенька нам шэпчуць. Раскажыце пра нас людзям. Яны сціплыя, але яны нашы. Ціхія шэдэўры. Сёння мы прыйшлі ў майстэрню да Андрэя Вераб'ёва. Прывітанне. Сёння мы будзем размаўляць пра скульптуру. Андрэй Вераб'ёў – вядомы магілёўскі скульптар, член Саюза мастакоў Беларусі, аўтар вядомых на Магілёўшчыне і за яе межамі гарадскіх скульптур. Удзельнік шматлікіх выстаў. Лаўрэат нацыянальнай прэміі ў вобласці выяўленчага мастацтва. Цяпер Андрэй працуе над скульптурай «Малітва за Беларусь», якую плануюць паставіць у Клімавічах, абласной сталіцы дажынак 2024. Майстэрня мастака – самае прыгожае месца ў свеце. Да? Вось гэты нейкі хаос такі мастацкі, ён мне вельмі падабаецца. Але што я бачу? Няўжо гэта тая работа, за якую вы атрымалі нацыянальную прэмію па выяўленчаму мастацтву? Раскажыце, Андрэй. Праца называецца «Нараджэнне, жыццё, смерць і жыццё пасля смерці Андрэя Вераб'ёва». Нараджэнне – гэта… Вось гэта. Маленькі чалавечак, які жыве ўнутры кожнага. Потым ідуць гады, наслайваюцца новыя і новыя пласты, і паступова чалавек візуальна ператвараецца. Хаця гэты маленькі, гэтая сутнасць, як семка ўнутры плода, яна заўсёды існуе. Ну і неадымнай часткай жыцця з'яўляецца смерць, якая прыходзіць, хочам мы таго ці не. Але ёсць надзея. І вось гэтая птушка, яна сімвалізуе сабой жыццё пасля смерці. Верабейка. Так. Мне так падаецца, што гэта сапраўдны ціхі шэдэўр, таму што, каб пабачыць яго, трэба быць знаёмым з вамі і прыйсці да вас у майстэрню, як мы, як наша здымачная група, альбо прыйсці на выставу. Можа, гэта не вельмі добра, што яе бачыць так мала людзей? Для гэтага існуе гарадская скульптура. Яна значна больш дэмакратычная, яна заўсёды адкрытая, яна заўсёды гатова ўступаць у дыялог з гледачом. І нават хоча таго глядач ці не, яна ўсё роўна з'яўляецца часткай яго жыцця. Бо скульптура – гэта месца, дзе прызначаюць спатканні, куды прыводзяць гасцей, на фоне скульптур фатаграфуюцца, робяць селфі. І таму гэта неадымная частка жыцця гараджан. Андрэй запрасіў здымачную групу ціхіх шэдэўраў на шпацыр па Магілёве, паабяцаўшы паказаць цікавыя гарадскія скульптуры і расказаць пра іх. Мы зараз падыходзім якраз да вельмі выразнай скульптурнай кампазіцыі. Гэта зорнік. Зорнік і вялікая вядомая магілёўская скульптура. Цэнтр плошчы зорак і сімвал абласнога цэнтра. Аўтар гэтай працы Уладзімір Іванавіч Жбанаў. І мне пашчасціла вучыцца ў яго 3 гады ў мастацкай вучэльні. І гэта быў вельмі улюбёны ў сваю справу, ў мастацтва чалавек. І ён пачынальнік увогуле ў Беларусі гарадской скульптуры. Вось яна, дзякуючы магіі матэрыяла, у тым ліку, гэта бронза, яна уся адпаліраваная чалавечымі рукамі. Як вы, дарэчы, ставіцеся да таго, што да скульптуры падыходзяць людзі, можна памацаць за пальцы, загадаць жаданне нейкае, а можна вось там? Можна за пальцы рук. Так. Мне падабаецца гэта
імкнення, тому що, ну, коли є віра, то нехай докранаються і нехай усе справджується. А воно справдиться? Справдиться. Обов'язково. Обіцяйте. А бронза – справді магічний матеріал, і він попросту вабить до себе і виглядає теплим у будь-якому разі. Що загадаю? Щоб усе було добре. Окей. У кожній скульптурі закладена філософія. Зорник Володимира Жбанова нагадує нам, що окремо життєвої мітусні є ще зорки, і чоловіку варто глядіти на небо час від часу. А скульптура самого Андрія Вірабйова «Маленький принц» подається повинна нагадувати нам про казку, дитинство і добриню. Розкажіть, чому ви нас не привели до ваших знакомитих львів, а привели до «Маленького принца»? Я не ведаю. Для мене гэта загадка, але про львоў я чамусьці не падумаў. Ды і калі мы кажам, што праграма пра ціхія шэдэўры, то львоў такімі назваць нельга. Таму яны гучныя. Нехай яны там сабе самі гучаць, іх і так усе ведаюць. А мы кажам пра тое, што магчыма шмат хто не ведае. І гэта адна з маіх таксама улюбленных скульптур, ну, моего авторства, «Маленький принц». Сюжет моей любимой с детства казки «Экзюпери». И «Маленький принц, поливая ружу». Это про любовь, про отказность, про зорного хлопчика. А образ это мой сын, коли был маленький. А далі ми пішли до тих городських скульптур, які мало хто зауважає, коли проходять поблизу чи пробігає по справах мимо. Навокал шумне городське життя. На площі репетиція концерту зовсім побач. Будівничі роботи, ходять люди і їздять транспорт. А що ми? А ми стоїмо коло скульптури і отримуємо асолоду від того, що глядимо на її. Розкажіть нашим телеглядачам, що це таке. Це скульптура автора Ігора Засімовича. Гэта беларускі аўтар, вельмі вядомы таксама скульптар. І сваю скульптуру з граніта і мармура ён прысвяціў нашаму гораду. Гэта бык, гэта Зеўс, гэта бог, які перавозіць сонца штодня з аднаго боку Дніпра на другі. Значыць, гэта сонца? Гэта сонца. Ага. І дзеці вельмі любяць гэтую скульптуру, таму што на ёй можна сядзець, скакаць, яна нічога не баіцца. І просто само гэта спалучэнне матэрыялаў, чорны граніт з белым мармурам, вельмі прыгожа. І такое фармальнае рашэнне. Тут, зразумела, нема вочак, там нейкага такога фігуратывізма, але ёсць такі магутны вобраз. Такія вобразы, як гэты бык Зеў з сонцам, і не толькі такія, узбагачаюць гарадское асяроддзе. Гарадская скульптура, гаворыць Вірабьёў, павінна быць рознай і сучасна-авангарднай, і традыцыйна-рэалістычнай, на якую паглядзіш і адразу павінна быць зразумела, што гэта, а гэта анёл. Андрэй, раскажыце, што гэта за анёл? Гэта анёл ахоўнік Магілёва. Аўтар гэтай працы – мой сябар і аднакурснік Віктар Копач. Так атрымліваецца, што рабіў ён яе на пленэры ў пачатку 2000-х. І яшчэ нідзе не быўшы, але заўсёды марыў ездзіць па ўсім свеце. І вось два гады таму, калі я не памыляюся, ён пабываў у 47 краінах на пленэрах. Яго ведаюць ва ўсім свеце. Гэта і Амерыка, і Кітай, і розныя-розныя краіны, дзе застаюцца яго працы і ўпрыгожваюць гэтыя гарады. Карацей, анёл яму дапамагае? Так, анёл быў адной з першых такіх прац, і ён дапамагае і нам таксама, таму што любому гораду неабходны анёл.
И мы можем прийти до него и звернуться. На Анюле аховнику Могилёва, дарэчы, ёсць інвентарны нумар, так што ён сапраўды належыць гораду і гараджанам. Анёлы побач з намі, трэба толькі заўважаць іх. І не толькі ж анёлы. Вось праўду скажу, я столькі разоў праходзіла тут, але не звяртала ўвагі сама. Раскажыце, што гэта? Гэта скульптура аднаго з нашых старэйшых мастакоў, нашай Магілёўскай абласной арганізацыі, Карнея Іосіфавіча Алексеева. Гэта вельмі таленавіты чалавек. І расказваю, што калі ён быў студэнтам, то рэзаў з дрэва, з натуры партрэты, і яны былі падобныя. Гэта амаль што неверагодная гісторыя. Гэта вельмі рэдкі талент. І гэта яго праца на пленэры. Гэта было ў пачатку 2000-х. Гэта вобраз Дніпра. Скульптуру такого майстра трэба разглядаць уважліва і з розных бакоў. Тут водны свет Дніпра, і рыба, і рак, і ракавінка, а сам вобраз які. І вось гэта такі бацька Дніпро. Вось, для майго ўспрыяцця гэта штосьці такое магутнае, велічнае і мудрае. Знакаміты іспанскі скульптар Жаумі Пленса сказаў, што яго скульптуры адлюстроўваюць яго ўнутраны свет. Канечне, так. Але падаецца, што можна дадумаць далей, гарадскія скульптуры адлюстроўваюць імідж горада, душу, настрой і імкненне яго гараджан. Андрэй, дзякуй вам вялікі за экскурсію. Вы адкрылі для нас сёння шмат чаго новага. Ціхія шэдэўры. Мы расказалі пра тое, чаго, магчыма, не ўсе ведаюць і не ўсе заўважаюць. І будзем працягваць. Будзем працягваць паляванне на нашы ціхія шэдэўры. Так.